Супрацоўніцтва ў эканоміцы і культуры, а таксама сяброўства на грамадскім узроўні Брэста з Венгерскай рэспублікай штогод адкрывае новыя магчымасці для ўзаемадзеяння. Так, сёлета ў перыяд са студзеня па жнівень знешнегандлёвы абарот горада над Бугам з Венгрыяй склаў амаль 3,5 мільёны долараў. У асноўным абласны цэнтр адпраўляе на экспарт лесаматэрыялы. Сярод галоўных пазіцый імпарту шыны і пакрышкі пнеўматычныя гумавыя. Вядомыя венгерцам і харчовыя тавары брэсцкіх прадпрыемстваў, а брастаўчанам венгерскія лекі. Адміністрацыя Маскоўскага раёна заключана пагадненне аб супрацоўніцтве з венгерскім горадам Шарашпатак. А напярэдадні Дня Рэспублікі, які ў Венгрыі святкуюць 23 кастрычніка, у Брэсце адкрылася выстава, якая раскрывае цікавыя бакі культурнага, спартыўнага жыцця краіны, а таксама знаёміць з прыроднай прыгажосцю. Для меня праздничные дни очень хорошие именно начать программу. Поэтому мы сейчас начали Дни венгерской культуры, венгерские дни в Бресте. Наши выставки в разных точках города появляются. В городском библиотеке тоже, значит, люди могут, школьники тоже могут посмотреть, познакомиться с Венгрией. И эти выставки остаются здесь на неделю. Эта выставка, она позволит нам еще больше узнать об этой интересной и недалекой от нас стране и позволит выйти на нормальное укрепление туристических, экономических и прочих связей. А побратимские контакты у нас уже активно налаживаются. Примечательно, что, несмотря на определенные эпидемиологические процессы, посольство Венгрии довольно активно популяризирует свою страну в нашем городе Бресте, понимая важность города Бреста для венгерско-белорусских отношений. У гарадскім садзе прадстаўнікамі венгерскага дыпламатычнага корпусу адкрыты дзве імянныя лаўкі. Такі падарунак брастаўчане атрымалі ад венгерскага пасольства, а таксама ганаровага консульства Венгрыі ў Брэсце. Пусть эти скамейки, как символ дружбы венгерского и белорусского народа, позволяют жителям и гостям нашего города комфортно отдыхать и набираться сил для новых достижений. Ну и я думаю, что от этого город Брест пусть станет еще чуточку краше и уютнее. Абодва бакі адкрыты на распрацоўку і новых стасункаў. Даволі перспектыўнай як брастаўчанам, так і венгерцам падаецца, напрыклад, галіна адукацыі і маладзёжнага абмену. Яшчэ адной прыемнай падзеяй дня ў сяброўстве народаў стала сустрэча ў лізе чэмпіёнаў паміж брэсцкім гандбольным клубам «Мяшкоў» і венгерскім пікам. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».